Вітаночки, мінський монтажний хасл на сувязі. Як ви думаєте, що зараз буде відбуватися? Інтрига! Канешую працу, збираю шит для приватного житла. Хутко покажу, что я такого збацу, розміркувавши силовые группы и линии святла. Навошта стольки тут іде проводов? Хата, что электростанция якая. Ранее при двух пробках жили шмат годов, и не треба было у хаті шафа там такая. Мірські монтажні хасла, якую справу ти робиш людям? Розкажи, коли ласка. А роблю я сьогодні найцікавішую працю, збираю шит для приватного житла. Хутко покажу, що я такого збацу, розміркувавши силовые группы и линии святла. На погляду тут такая колькость автоматов, на вытворчасці їх нават меней. Гэта ж развод на гроші уладальників хатов. Тут хапіло баховних приладів маленькую жменю. Мінські монтажні хасла, якую справу ти робиш людям? Розкажи, коли ласка. Роблю я сьогодні найцікавішую працю, збираю шит для приватного житла. Хутко покажу, що я такого збацу, розміркувавши силовые группы и линии святла. Я сучасні електрики, аби надурить, понаробять всякой холери, а людям ахвяри. Замовнику загадає ще і каже сплатіть, не ключ до себе гэтых зворотних пошварів. Мінські монтажні хасла, якую справу ти робиш людям? Розкажи, коли ласка. А цепка, послухайте мене, поважаныя, ніхто вас не жадає развесціць і надурить. Усё робіце згодна з вашими пожаданнями, каб вам было комфортно і бяспечна жыць. Не толькі мінскі монтажні хасла робіць добрую справу людям, і не скругольце, коли ласка. Робім штодзённа карысную працу, збіраем не толькі шыты для бяспекі житла. І будзе удзячны, што паказваем нашу таяніцу стварэння сілавых груп і ліній святла. Робім штодзённа карысную працу, збіраем не толькі шыты для бяспекі житла. І будзе удзячны, што паказваем нашу таяніцу стварэння сілавых груп і ліній святла. Ну что, як вы здогадаліся, ваша любимая рубрика. У гэты раз я ўключу правильно, каб вам было спакайней. Уключаем спачатку галаву, а пасля хвасты. Фу, з Богом! Не горить. А чаму? Тому что не уключен майстер-выключальник. Працуе! А все от того, что зноў-таки собирали специалисты. Мінські монтажні хасла, якую справу ти робиш людям? Розкажи, коли ласка. Ну и что, невялічкі агляд. Ладный аўтамат трохфазны, рэле кантролю напругі на кожную фазу. Гэта у будучыню будзе некая дабудова звонку, таму просто аўтамат, які будзе уключаць, тут шасцёрка заведзена, нейкі там некую хатку для адпачынку. Пасля ідуць ПА пранумараваныя, ну і вось іхныя нулявыя шынкі. Конечно, прыйшлося крышачку поколхозить, как уставить усё. Ось, тому что мне здаецца, что такі шит не для такой сборки праз ПА и автоматы, а для дыф-автоматов. Ось, тому что не хапая этих винтов под заземление, ну и так само не хапая дзеля нулёў. Ось, самый, конечно, идеальный вариант это ставить сюда дыф-автоматы, каб не было нулевой шинки, только заземляльная, і тады можна знізу яшчэ дадаць, калі тут не будзе хапаць.
Вось справа ў тым, чаму мы ставілі менавіта так, мы імкнуліся выйграць у месцы, таму што мы тут спачатку разлічвалі на дыф-аўтаматы, але справа ў тым, што тады шчыт павялічваўся яшчэ на одну дынрэйку. Замоўнік быў супраць гэтага, таму прыйшлося рабіць вось так вось. Вымушана праз ПА і аўтаматы звычайныя. Вось, ну, як заўсёды, кожны аўтамат адпавядае, ну, вось тут па колерах. Колеры, дарэчы, не па МЭК, а ўсё з-за таго, што чамусьці сячэнне большым за 10 квадратаў не бывае. Чорны, чырвоны і белы. Вось такого, напрыклад, колеру. А чамусьці толькі, ну, это стандартны этот ЖЗК. Жоўты, зялёны і чырвоны. Ну, і як заўсёды, аўтаматы ідуць па групавым ПА. Под кожнае ПА я дзесьці імкнуся па 4 аўтаматы запіхаць, таму што ну, тут месца пазваляла, ну, умоўна пазваляла. Ось, ну і каб больш была такая не аб'яднаная в одну сістэму рэч, а каб было крышачку дыферэнцавана. Сабралася, як сабралася, канешне, тут месца было вельмі мала. Завёў з боку фазныя праваднікі, што ніколі не рабіў. Ну, мне спадабалася, значна зручней, чым засоўваць іх за дынрэйку. Вось, нулі, канешне, запусціў за. Каб было, так бы мовіць, зручней расключацца знізу. Вось, ну і верх, як заўсёды верх. Вось такія вось справы, карацей кажучы. Далей не ведаю, што дадаць, таму што, ну, звычайны шчыт дзеля мяне крышачку болей, і ўсё. О, дарог. Ось, ну і ёсць эта майстар-кнопка, калі яна абрубае толькі асвятленне у нас. Ось гэтыя 4 аўтаматы. Я, конечно, их не дюжа люблю, потому что мне здаецца, што трэба рабіць крышачку паначай праз імпульсныя нестабільныя рэле, але справа ў тым, што тады шчыт павялічваецца ў разы 3-4. Таму, ну не 3-4, добра, у 2 разы. Ось, таму як ёсць. Ну і абавязкова кантактар раздзяляем паміж астатнімі прынадамі, тому што, як вы ведаеце, кантактар побач з чымсьці ставіць нельга. Абавязкова яго трэба чымсьці раздзяліць, таму што ён грэецца і з-за гэтага можа награваць астатнія прыборы. Вось, так што лепш за ўсё яго ставіць асобна, каб было нейкае такое свабоднае месца, каб ён ахалоджваўся, і было ў яго такое вольнае месца. Ну а так усё. Ад'ё. Послухайте мяне, паважаныя, ніхто вас не жадае развесціць натурыць, усё рабіце згодна з вашымі пажаданнямі, каб вам было комфортна і бяспечна жыць.